Гэта была не проста вайна. Гэта было нешта іншае. Больш страшнае, больш дзікае. Помню, мімо маёй роднай вёскі ішлі карнікі. Маю вёску яны абышлі, а праз нейкі час мы пачулі страляніну. Убачылі дым, чорныя клубы дыму. Назаўтра мы даведаліся, што спалена вёска Кісялёва. Гэтую назву вы ўбачыце на могілках вёсак у Хатыні. А яе жыхары ад старога да малога забіты. І яшчэ мы пачулі жахлівы расказ пра тое, як некалькі дзён дыхала магіла, куды карнікі скідалі кісялёўцаў. І як крычаў на вогнішчы здзічэлы певень. І толькі апоўначы, прарэзліва, з усіх сваіх сіл, свой векавы абавязак помнячы, певень запеў, загаласіў, запеў і здзівіўся ён, напэўна, чаму не спяваюць іншыя пеўні, а потым крычаў і двойчы, і тройчы на золаку вёску будзіць пачаў. Крычаў на апальным плоце стоячы, крыламі лопаў і крычаў. Ён вёску будзіў, крычаў да хрыпу, будзіў у каторы ўжо раз, а вёска маўчала. Ні хрыпу, ні скрыпу, ні груку, ні гуку ў адказ. Ён вёску будзіў, галасіў адчайна, пакуль не здзічэў, пакуль не знямеў, а вёска маўчала. Вёска маўчала. Яна больш не чула той ранішні спеў. Быў дзень вызвалення, святочны, вячысты, вярталіся людзі да мірных спраў і сноў. І пеўні, нястомныя фанфарысты, мірныя дні абвяшчалі зноў. Будзяць яны на досведку сёла, і ў сёлах жывых пачынаецца рух. Яны жывыя сёлы, не соні, спяшаюцца раны на ніву і луг. З пеўнямі сёлы прычынаюцца. Толькі нічым не разбудзіш яе. Вёску, дзе ранак інакш пачынаецца. Вёску, дзе певень больш не пяе.